Агеньчык ёсць у сэрцы і ў вачах. Праз цемру і туманы скрозь, што асвятляе шлях. У кожнага мястэчка ёсць, куды душа імкнецца. І чтоб у жыцці не адбылось, яно не прадаецца. Не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца, куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца, куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Двум берагам адной ракі ніколі не сустрэцца, але без іх залье лугі, ракі не застанецца. Так і паміж братоў, калі маланка пранясецца, суцешыць іх хата бацькоў, яна не прадаецца. Не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца, куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца, куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца, куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Не прадаецца, не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца.